Вітаю Ксюшу, вітаю всіх у нашому прямому ефірі. Сьогодні, як заўсёды, у нас будзе шмат карыснай інфармацыі, будзе шмат цікавых практыкаванняў і ўсяго. Таму далучайцеся, будзем чакаць вас у прамым эфіры. Спадзяюся, што сёння ў вас добры настрой. Сёння будзем шмат рабіць цікавых, смешных практыкаванняў. Я думаю, што ў каго настрой зараз не надта добры, ён будзе добрым. І таму далучайцеся, вас чакаю. Усім машу віртуальна. Рада вас бачыць. Спадзяюся, што вы ўсе здаровыя, весёлыя. Усім привет. Што ж, сёння не абышлося без цікавай падрыхтоўкі да занятку. Шмат чаго цікавага мне ўдалося знайсці для вас. Сёння мы будзем гэта ўсё рабіць на практыцы. Што ж, давайте распачнем класічна з рубрыкі «Дышы са мной». І мы з вами будзем дышаць і паўторым сёння такія практыкаванні, усім машу віртуальна, якія спатрэбяцца нам для падрыхтоўкі нашага галасавога апарату да спеваў. Што ж, сёння мы з вами паўторым практыкаванне пастрэльнікавай, якое называецца ладошкі. Для гэтага нам патрэбны нашы две ладошкі, і не забываем пра нашу дыафрагму, якая ў нас таксама працуе. Адчуваеце, як яна аддзяляе нашу грудную частку ад нашай брушной частцы. Дык вось мы з вами зараз падышым з нашымі ладошкамі. Выдых будзе такі падобны на шморганне носам. А выдох, ён сам сабой. Удых шморганне, выдох сам сабой. Так, і вось наши ладошки. Што ж, давайте паспрабуем, рабіце як я. Добра. Такіх мы з вами зробім 4 паўтарэнні. Гэта быў першы блок. Зараз распачнем другі. Ад шматграннага пранікнення кіслароду ў нашу з вами голову. У вас можа яна закружыцца, голова, таму не забывайте масіраваць вісочки і нажимаць на наши мізінчики. А мы з вами едем далей, другі блок. Малайцы. Трэці блок адразу робім і добра. І чацвёрты блок. Паехалі. Малайцы. Застрыкатала ў нас у носе. У нас зараз з вами добра. Нашы лёгкія напоўніліся кіслародам. Таму, у каго закружылася голова, памасіруем наши вісочки. Понажимаем з вами на мізінчики. Малайчынкі. Малайчынкі разумніцы. Што ж, і яшчэ адно практыкаванне з блоку «Дышы са мной». Мы з вами будем дышаць з нахіленнямі головы. Так? У одну сторону у нас будзе удох, другую выдох. Поехали. Так зробім таксама некалькі падыходаў.
И в другую сторону. И еще разочек. Молодцы. Помасіруем таксама наши вісочки. І сёння мы з вами распачнем спачатку з нашай тэмы. І сёння гэтай тэмай будзе, канешне ж, наша прыгожая артыкуляцыя, таму што вы ведаеце, што без прыгожай артыкуляцыі няма прыгожай гаворкі, і калі у нас прыгожая гаворка, людзям з намі прыемней размаўляць, і увогуле мы з вами становімся больш ветлівымі, больш прыгожымі моўна, так? Таму мы гэта з вами будзем развіваць, а дапаможа нам у гэтым артыкуляцыйная гімнастыка, якую сёння я для вас падрыхтавала, азнаёмілася з вельмі цікавымі відэаўрокамі. Дык вось, сёння мы з вами назовем наш занятак артыкуляцыйная разминка і распачнем яго з вами з практыкавання, якое называецца губны вуснавы зброс, губной зброс. І гэта робіцца прыкладна так. Давайте паўтараць будзем за мной. Давайте разом. Малайцы. Такі зброс будзем рабіць пасля ўсяго блоку. А распачнем з вами з практыкавання, якое называецца шторачка. Шторачка. Робіцца яно прыкладна так. Паўтарайце за мной. Увагу надзяляем нашай непрацоўнай вусні, губе. Робіцца прыкладна так. Паўтарайце за мной. Малайцы. Ось такое цікавае, так, шторка у нас адкрывалася. Наступнае практыкаванне будзе у нас называцца у нас трубачка. У нас губы сціснуты ў трубачку, і мы з вами круцім. Малайцы. Наступнае практыкаванне ў гэтым блоку называецца трубачка-усмешка, але мы яго ведаем з вами як пацалуйчык. Давайте зробім. Малайцы. І яшчэ одно практыкаванне, якое называецца расчёска. Это таксама похоже на падобнае на нашу шторачку. Малайцы. А зараз папрацуем з нашым язычком з вами. І зараз мы зробім з вами зброс, як мы рэпетавалі ў пачатку. Добра.
А зараз наділимо увагу нашому язичку і зробимо практикування, яке називається болтушка. Молодці. Думаю, настрой у вас підіймається, а ваша артикуляція вже лепі працює. Зараз з вами зробимо практикування, яке називається іголочка. І будемо витягувати наш язик наперед до таких навіть неприємних почуттів, але робіть це акуратно. Молодці. Наступне практикування, воно буде називатися уборка. Ми з вами будемо кончиком язика протирати зуби з внешньої сторонці. Угу. І практикування, яке ми ведемо, як з вами, як колокольчик, а тут воно буде у нас сьогодні називатися з вами укол. А зараз по 2 рази у кожну щечку. Добре. Наступне практикування – лопатка. Наш язичок працює. Розкривайте його вот так. Старайтеся робити це прямо. Добре. І практикування ковш. Будем як ковшом зачеплять нашим язичком. Добре, і наступне практикування кусаємо язик. Молодці. Я ще одне практикування. Їдемо далі. Маятник. Будемо докранатися до верхніх і нижніх зубов. Угу, молодці. І давайте зробимо практикування, яке називається свистулька. Скрутимо язик у трубочку і будемо виталкивати його наперед. Так, ніби тягнути. Але так само будемо робити це з вами акуратно. Добре. І наприкінці ми з вами підцокаємо. Молодці, молодчинки. Ось така вам артикуляція на разминку. Повторяйте ее несколько раз в день, и ваша мова, ваше выговаривание станет больше лепшим, пригожим, цікавим. Что ж, а мы будем с вами переходить до наступной рубрики. Это рубрика «Заспевайка». И сегодня мы с вами заспеваем закрытым ртом. И будем вспоминать, як мы это робили. Поехали. У роті у нас куполок. И мы с вами спеваем.
зараз самі. І jeszcze. Jeszcze. Разом. Самі. І разом. Малайчинки. Сёння для вас будзе невялікае цікавае новае практыкаванне вакальнае, якое нам дапаможа займацца над прыгожым вакальным гукам. І зараз я вас запрашаю звярнуць увагу на экран. Там будзе напісана гэта практыкаванне, і вы зможаце паўтараць, гледзячы на экран. Паехалі. Перамяшчаемся. Зараз на экране вось гэтыя слогі будуць, якія мы з вами будзем вакальна рабіць прыгожымі. Зараз глядзім сюды. Ре, лё, о, ма, а, зі, і, ре. Вось такая распевачка. Ре, лё, о, ма, а, зі, і, ре. Старайцеся глядзець за сваім вымаўленнем, каб вашы вусны складваліся ў верную пеўчую пазіцыю. Мі, ре, лё, ма, зі, ре. О, а, і, Глядзіце, і рэкамендую вам глядзець на свае вусны, можна ўзяць зеркало, ды прасачыць за сваім вымаўленнем. Што ж, давайте. Спяваем. У нас тут толькі адна нота, але спяваем на ёй акуратна і прыгожа. Ре, лё, о, ма, а, зі, і, ре. Ре, лё, о, ма, а, зі, і, ре. А тут ма, ре, лё, о, ма, а, зі, і, ре. Ре, лё, о, ма, а, зі, і, ре. Ре, лё, о, ма, а, зі, і, ре. А тут ре, лё, о, ма, а, зі, і, ре. А зараз самі. І ще раз самі. 3,
4. I jeszcze raz sami. Молодці. А зараз пойдем униз і зробимо гэта хутчэй. Як? Я вам зараз покажу. Ре, лё, ма, зі, ре. Давайте зараз разом. Ре, лё, ма, зі, ре. Ре, лё, ма, зі, ре. Ре, лё, ма, зі, ре. Ре, лё, зі, ре. Ре, лё, ма, зі, ре. Ре, лё, ма, зі, ре. Ре, лё, зі, ре. Jeszcze. Ре, лё, ма, зі, ре. Ре, лё, ма, зі, ре. Jeszcze одну низе. Ре, лё, ма, зі, ре. Молодці, спадзяюсь, у вас атрымалася. Можете перапісаць у свой шчытачак таксама гэта практыкаванне. Будем яго з вами рабіць, будем яго совершенствовать. Что ж, Милана нас тут угощает всялякими сладостями и фруктами виртуальными. Дякую вялікі, Милана. Что ж, а мы пераходзім да наступнай рубрики, якая называецца хуткамоўка. І сёння гэта будзе хуткамовачка, якой мы займаліся мінулы раз, і у вас было заданне вывучыць яе на зубок. Што ж, сёння у дадатку Zoom мы гэта праверым з вами. А зараз распачнем чытаць. Давайте яшчэ патрэніруемся, падрыхтуемся да гэтага такога міні-экзамена. Што ж, паехалі. Две балбочаць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузі, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. Давайте яшчэ разочак, трошечки хутчэй. Давайте паспрабуем разам у адным тэмпе. 3, 4. Две балбочаць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузі, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. Давайте яшчэ хутчэй. Две балбочаць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузі, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. І яшчэ разочак, трошечки хутчэй. Две балбочаць балбатухі, і гудуць яны, як мухі, стаяць разам ля бярозы і стракочуць, як стракозы, і гагочуць быццам гусі, і качаюцца на пузі, зубы скаляць, як бабры, і пішчаць, як камары. Добра, давайте зараз я вам дам 30 секундаў, каб вы прачыталі таксама ў сваім тэмпе. Падрыхтаваліся, у зуме мы з вами гэта ўсё праверым, як у каго атрымалася. Што ж, даю вам 30 секундаў. Поехали, прочитайте в своим максимально хутким темпе. Поехали. Што ж, малайчынкі, спадзяюся, ўсё атрымалася. Дзяўчаткі пішуць, што не ходзяць у школу. Да, дзеткі, я думаю, зараз не самы лепшы момант все ж таки наведваць школу.
І спадзяюся, што ўсе дома вы займаецеся добра, што вы не забываеце пра не толькі вакальныя заняткі, але і займаецеся самастойна, вывучаеце ўсю школьную праграму, і я вам жадаю поспехаў у гэтым накірунку, і я лічу, што гэта вельмі цікава і вельмі вас праверыць на вынослівасць, на такую, і вас будзе развіваць. Таму жадаю вам поспехаў і навучайцеся добра, старайцеся, не ляніцеся займацца, а займайцеся ўсё ж такі. Мы з вамі зрабілі сёння шмат карыснага, пазаймаліся артыкуляцыяй. Я нагадваю, што ўсе гэтыя заняткі можна праглядзець на нашым YouTube-канале, паўтарыць і звярнуць увагу на тое, што было вам больш цікава, штосьці паўтарыць, а мы з вамі перайдзем на наш экран, таму што у нас распачынаецца рубрика «Слухаем музыку». І мінулы раз мы з вамі так дасканала вывучалі інструмент ліру. Вось сёння я вырашыла вас здзівіць, вас развіць яшчэ больш, і знайшла відэа з цікавым інструментам, які вельмі падобны на колавую ліру, але ён называецца нікель-арфа. І зараз мы паслухаем музыку ў выкананні вось такога цікавага інструмента нікель-арфа. Што ж, уся ўвага на экран, гэта вельмі цікава. Таму пішыце свае пачуцці, ці падабаецца вам гэта музыка, і ўсё, што з гэтым звязана, ўсё пішыце. Што ж, зараз для вас будзе граць нікель-арфа ў выкананні ў акампанеменце гітары. Таму увага! Слухаем музыку. І яшчэ інструмент, пра які мы з вамі гаварылі. Інструмент бузукі, ірландскі.
такая цікавая музыка вашай увазе. Спадзяюся, вам спадабаўся гэты інструмент і гэтыя музыкі. І вы атрымалі асалоду ад гучання яго і гэтага інструмента, і гэтай спявачкі прыгожай. Вось. Таму вот нешта вы мне не напісалі, нічога, спадабалася вам ці не. Што ж, а мы пераходзім да рубрыкі, якая называецца «Спяваем разам». І я вас заклікаю пісаць, якую песню сёння вы хацелі б выканаць разам са мной. А распачнем сёння літаральна з песні «Ой, музыкі». Давайте і так зробім. Што ж, вся ўвага на экран, буду вам дапамагаць словамі. Паехалі! А я його продала, а за ті гроші музики хороші наняла. Ви музики хороші, ви сыграйте за гроші каваля. Ви музики хороші, ви сыграйте за гроші каваля. А я її продала, а за ті гроші музики хороші наняла. Ви музики хороші, ви сыграйте за гроші каваля. Ви музики хороші, ви сыграйте за гроші каваля. Была у меня новая спальничка, а я ее продала. А за те гроши музыки хорошей наняла. Мы музыки хорошие, вы сыграйте за гроши каваля. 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 Малайцы. Што ж, я чула, што хочаце праспяваць базар і ведьму. Што ж, давайте праспяваем зараз пра базар, а потым заспяваем пра ведьму. Так, у тым парадку, якім вы і прасілі мяне. Осені у маї був Покровський кірмаш, ех, Покровський кірмаш, дороженький ти
розбазарився, казак молодой понароговився, базар большой, разбазарился, казак молодой понароговился. Хлопцы девок выбирали, продавали, торговали, а я гроши получили, все в карчонцы положили. Базар большой разбазарился, казак молодой понароговился, базар большой разбазарился, казак молодой понароговился. Хлопцы девок выбирали, до шлюбу рыхтовали, подарунки им купляли, моцно-моцно целовали. Ой, базар большой разбазарился, казак молодой понароговился. Як пайшли ми на базар, ти зайшли у ельник. Як пайшли ми у четвер, вийшли у понеділок. Базар большой разбазарился, казак молодой понароговился. Базар большой разбазарился, казак молодой понароговился. На базаре на большом ничего не видно, дед бабу продавал, за стакан повидала. Базар большой разбазарился, казак молодой понароговился. Базар большой разбазарился, казак молодой понароговился. Молодцы. Что ж, давайте у тим порядку, яким ви просили мене. Наступная песня буде «Ведьма», а потім, покольки коти требують, то ми заспіваємо і «Унду», конечно. Що ж, зараз для вас песня «Ведьма». Зараз падрыхтую вам слово. Увогуле нагадую, што не ўсе даслалі да мяне кліпы пра ведьму, таму я вас заклікаю все ж таки гэта зрабіць. Давайте зробім гэта разом. Она Івана купала, ведьма зеле копала. Трэба ведьму споймать і на вогонь ведьму класти. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. По рынок не ходила и коровок не доила, серым масла не сбирала, удержачку не складала. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Чья мать и ведьма гулять с ней выходит, дочку не пускает. Ды вечеру варила, черова парила. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Ходи, Марья, домой, неси, Марья, ключи. Замкнуть ведьме зубы, замкнуть ведьме зубы. Которая коров заклинает, молоко збирает. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур.
Малайцы. Поступили пытанні, самі ли пішаце песні. Я ўжо гаварыла неадначасова, і яшчэ, канешне, музыку мы сачыняем самі сачыняем музыку, менавіта для ведзьмы гэта музыка аўтарская, а вось тэкст гэта такой аранжыроўка, але тэкст гэта старажытнай купальскай песні, узяты ў гэту песню. Таму вось такія вось, мелодыя трошкі трансфарміравана тут. Дзе можна паглядзець кліпы не сваі? Пакуль што нідзе, таму што да мяне прыйшло толькі 3 кліпа на ведзьму. Таму запрашаю ўсіх астатніх далучыцца і даслаць мне кліпы пра ведзьму, каб мы маглі зрабіць адно вялікае відэагляд, і каб усе маглі азнаёміцца з гэтым відэа і атрымаць порцыю добрага настрою. Што ж, а як вы і прасілі, зараз будзе унда, мы і яе з вамі заспяваем напрыканцы сёння. Паехалі! Onda tingite raptucite in profunda secude sonda. Onda tingite raptucite in profunda secude sonda.
безсонна. Малайчинки. Треба попляскати самим собі, які ви молодці. Що ж, у мене зараз не буду вже перегортати. У меня для вас еще один невеличкий сюрприз, тому уже не буду вас томить. Всю увагу на экран. Поглядим з вами еще одно відео для доброго настрою, так само музичне. Досилаю до вас такі музичні хвалі, музичні флюїди. Не ведаю, як це назвати. Вельми цікаве відео, смішне. Ось, коли у вас возникало питання, ці можуть на гітарі одночасово грати 5 чоловік, дик ось можуть. Давайте поглядим як. Вся увага на екран. Опошні наші хвилинки, рубрика «Розвітайка». Давайте поглядим ось такий музичний номер. You felt so happy you could die. Told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember. Resignation to the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends. But I'll admit that I was glad that it was over. You didn't have to cut me off, make it like you never. Важливо, поглядите, хто що виконує, яку функцію, хто що грає.
Що ж, малайчинки, буду зараз вертатися до вас. Ад такого музичного падарунку у мяне, напрыклад, вялікае задавальненне музычнае. Мне вельмі спадабалася гэта музыка, выканальніцтва гэтых музыкаў, іх арыгінальнасць і іх пазітыў. Таму вось частку гэтага пазітыўнага настрою дасылаю да вас. Лавіце гэтыя іскрынкі з душы, добрага настрою, пазітыву і добрай музыкі. Што ж, на сёння мы заканчваць будзем з вами. Я чакаю вас у дадатку Zoom. Зараз мы будзем падключацца літаральна праз некалькі хвілін. Чакаю вас у Zoom. Спасылка ж тая самая, буду вас чакаць. І анансую вам, што заўтра у 14 гадзін, у 14, будьце уважлівы па суботах, у 14 гадзін вас чакае яшчэ адзін прамы эфір, і ў 15 гадзін ізноў сустрэча ў Zoom. Вельмі буду рада вас усіх бачыць і падрыхтую для вас яшчэ шмат цікавага, пазітыўнага, карыснага, таму займайцеся, слухайце добрую музыку, не забывайце адпачываць. Да новых сустрэч!